Вось тут передо мной чалавек сказаў вельмі слушна пра ўмовы ўтрымання, але, конечно, тое, што ён расказаў, гэта нават не 1/10 таго, што сапраўды адбываецца. Я зараз кажу вам, сябры, з поўнай адказнасцю і афіцыйна. Свет проста яшчэ не уяўляе маштабаў таго, што адбываецца ў Беларусі. Тых парушэнняў правоў чалавека, тых здзекаў, гвалту усіх відаў. Псіхалагічны, фізічны, сексуальны гвалт. Калі я пачну гэта ўсё пералічваць, нам 3 прэс-канферэнцый не хопіць для таго, каб все это расказаць. Я не ведаю гэтую д'ябальскую логіку, як яны вырашаюць, каго больш ціснуць, каго менш, з каго больш здзекавацца, каго даводзіць да вар'яцтва, каго яшчэ да чагось. Асабіста я з 5 без малага год свайго зняволення я год правёў у штрафным ізалятары. Калі бы людзі з цывілізаванага света пабачылі, што такое штрафны ізалятар, яны бы падумалі, што яны апынуліся ў сярэднявеччы. Я асабіста знаходзіўся ў адзіночнай камеры, і ўвосень насупраць мяне, гэта было ў гарадзенскай турме. Я прасынаўся ноччу ад таго, што дарослыя мужыкі вылі і звалі сваю маму ноччу, сярод ночы, настолькі яны пакутавалі ў гэтым штрафным ізалятары ад холада. Людзі не маглі спаць. На маіх вачах людзі з'язджалі з глузду, вар'яцелі. Не ў пераносным сэнсе, а ў прамым. Яны пачыналі чуць галасы. Проста. І ведаеце што? Ніхто іх нават ні разу не ўдарыў. Нехта думаць, што катаванні гэта калі паставілі чалавека на дыбу, пачалі расцягваць і там калёнымі кляшчамі яго мышцы выдзіраць. Насамрэч нет. Я пераканаўся, бачачы тое, што я зараз пабачыў, што чалавека можна давесці да вар'яцтва ці да смерці, проста пакінуўшы яго ў адзіночнай камеры. Проста адміністрацыя пачынае маніпуляваць ягонымі базавымі патрэбамі, і чалавек проста з'язджае з глузду ці памірае. Трэба толькі час. Я ў гэтым упэўніўся і бачу гэта сам.